Игра начинается. Ну что, Мироныч? Партизан херов. Как взять себя? А хіба ти не хочеш до улады? Мама. Это и есть тот самый вирус. Он даже нас смог на какое-то время вырубить. Уничтожьте его. Только поспробуйте. Это такая редкость, когда в Беларуси нема ляльковода. Мироныч! Что происходит? Где я? Что это за место? По-белорусски давай. По-белорусски. Теперь так нужно, понял? Не забыли, спадзяюся, родную мову? Не забыл. Вот и молодец. Развязать. А навошта гэта было рабіць? Паверьте, так трэба. Вораг хитры. Кто вы? Вопросы любишь задавать? Кино лучше посмотри со своим участием. Что скажете? Я не ведаю. Пасля прагляду шыя вельмі забалела. И не диво. Столько правил порушили. Сидел рядом с шофером, а надо было за ним. Не пристегнулся, не пустил перед своей чайкой машину с маячками, а приказал следовать сзади. На что вы различивали, не разумею? Самогубца. У гэтай машыне быў я. Ну а где ты мог быть 4 октября 80-го года? Значит, я загинуў? Ну, у нас самовольно загинуть не так и просто. У нас. А хто вы такія? Мы тыя, хто могуць даць вам другі шанец. Але... Его нужно заслужить. Что? Ну а як же? Думал, в сказку попал. У некім прыгожым краі, трошкі бліжэй сонца і трошкі далей ад месяца, у краі поўным залатымі нівамі, празрыстымі рэкамі, сінімі азёрамі ды цёмнымі пушчамі, краі, які многія называлі зямлёю пад белымі крыламі, жыў адзін вельмі добры, працавіты, мірны, талерантны народ. Самы працавіты, самы мірны, самы талерантны. І ўсё было б добра ў гэтага народа, але баяўся ён, каб розныя цмокі з захаду і ўсходу, з поўначы і поўдня не знішчылі гэты цудоўны край. Особенно с запада. Их столько на границе скопилось. Не нам казаць такому мудраму чалавеку, як вы, якія падступныя цмокі з захаду. Шукаў народ сабе моцнага справядлівага кіраўніка. І не проста кіраўніка, абаронцу. Скарыстаўся гэтым чорт. Прыкінуўся рыцарам светлым. Сказаў, што абароніць гэты край ад цмокаў. Смотри внимательно, никогда с ним не встречался. Ну и морда. Не, ніколі.
Зараз сустрэнецеся. Твоя задача ликвидировать этого гада. Вы мне загадываете? В твоих же интересах. Калі вы не заб'яце яго, ён заб'е вас. Чему? Ну я же просил по башке его не бить. Вы хіба, наш дарагі чалавек, не памятаеце, хто вы? Пятро Миронович Машераў нарадзіўся 26 лютага 1918 года, загінуў 4 кастрычніка 1980. Першы сакратар ЦК Кампартыі БССР 65 по 80 гады. Герой Савецкага Саюза і герой сацыялістычнай працы. Адзін з арганізатараў і кіраўнікоў падполля і партызанскага руху ў часы Вялікай Айчыннай вайны. Для многіх і па сёння з'яўляецца узорам выдатнага кіраўніка. Шматлікія гісторыкі адзначаюць, што пад яго кіраўніцтвам рэспубліка дасягнула значных поспехаў у галіне эканомікі і навукі, стала адной з высокаразвітых краін былога СССР. Пры вас зямля пад белымі крыламі стала сапраўдным раем. А гэты паганы чорт ператварыў яе ў пекла. Глядзіце. Пустазеллем абярнуліся залатыя нівы, высохлі празрыстыя рэкі, гідкай тванню зрабіліся сінія азёры. Шмат гадоў пакутаваў бедны народ ад праклятага чорта і працягвае пакутваць. Няма нікога, хто мог бы вызваліць народ з яго лап. Стойте, стойте, чекайте. Може, я стратив память, але я ж не дурень. Вы ж самі... Вы самі казалі, што я загінуў. У наш час вярнуць з нябыту патрэбнага чалавека не праблема. Проблема в том, чтобы человек нам подошел. Сейчас мы тебя и проверим. Игра начинается. Правілы простыя. Хто хутчэй збярэ аўтамат і прашые суперніка чаргой, той і выйграў. Ну что, Мироныч, видно, все совсем плохо у этих кукловодов. Если против меня, они тебя с того света вытащили. Ты зараз керуешь землей под белыми крылами? Даже если я умру, я все равно буду ее керовать. И заруби себе на носу. Это мой народ, моя страна. И я просто так ее никому не отдам. Откуда ты таки выполз? Хорош лясы точить, автомат собираем. Многие хотели меня убрать. Теперь греют свои косточки в аду. Ну что, Мироныч? Партизан херов. Как взять себя? Калі збіраеш аўтамат, трэба быць вельмі уважлівым. Мироныч, погоди. Я ж не хотел стрелять. Это все те кукловоды проклятые. Они сказали, что помогут мне больше власти продержаться, если я тебя завалю. А я не хотел. Я потому и специально плохо автомат собрал. Як ты меня назвал? Партизан хер? Мироныч, мы с тобой одной крови. Ты не знаешь, сколько я добра этому неблагодарному народцу сделал. Они в лаптях, без штанов, голодные, холодные ходили. 32 смог их мучили. Я собственноручно их этим автоматом расстрелял. Что сказал? Мироныч, мы же братья. А самое страшное это что? Правильно, предательство. Ну не надо, а? Мироныч! Молодец! Сразу видно, настоящий партизан. Вып'ем. Я не пью. Ты разве забыл, он никогда не пил. Только один раз, 9 мая 45-го. Всегда ходил трезвый, спортивный, подтянутый. Все чертило. Будешь теперь тут отдыхать. Сном вечным. Где? У табакерцы? Ну ён жа чорт.
А где ему еще быть, как не в табакерке? Это мой кабинет. А то. Тут вы і кіравалі. Колькі добра за гэтым сталом свайму народу зрабілі. Под кіраўніцтвам Петра Мироновича Машерова наша рэспубліка дасягнула значных поспехаў вынікаў у галіне прамысловасці, транспарту, будаўніцтве і сельскай гаспадарцы. В той час рэспубліка наша экспартировала товары больш чым у 100 краін свету. И мы можем так лічылася, что и якостные. Значит, многие предприемства Беларуси славились не только в Советском Союзе, но и за ее межами. Вот мы возьмем, например, взять швейное предприемство «Комсомолка». Жаночая бялізна была одна из наших лепших, так? Мы можем шерах назвать могилевские лифты, значит, завод вытворчасці. По многим показчикам, значит, займалась. И шмат, конечно, военных заводов. Узникли новые галіны промысловости, нафтаперапрацоўчая, шинная и іншие. Удосканальвались химичные, новейшие технологии. Беларусь была одной из наибольш таких экономично развитых республик у складе Советского Союза. Вось бачыце, нашы эксперты ніколі не лгуць. Ніяк не могу забыть гэтага чорта. А за что он меня так ненавидел? Ну як за што? На працягу 15 гадоў кіравання Петра Мироновича народ яго нязменна любіў і працягвае любіць па сённяшні дзень. Чорт жа, за 26 гадоў царавання ніякімі паліцэйскімі дручкамі народную любоў для сябе выбіць не змог. Машэраў не быў хамам і падкупляў бліжніх вялікім артыстызмам, выхаванасцю, галантнасцю. Чорт толькі і мог што кожнаму тыкаць і пагражаць. Там, дзе Машэраву трэба было адно ўсміхнуцца, каб справа пайшла, чорт крычаў, лямантаваў, зневажаў, палохаў. Машэраў быў лепшым сябрам нашай творчай інтэлігенцыі, ці прынамсі таленавіта рабіў выгляд, што такім сябрам з'яўляецца. Чорт ненавідзеў прадстаўнікоў культуры. Машэраў загінуў як пакутнік, чорт як баязлівец. Меня правда так моцна любили? Вы сумняваецеся, што былі ўсенародным любімцам? Заводи. Начинаем. Народны паэт Беларусі Пятрусь Броўка. Говори. Петр Миронович – великий человек, великий. Менавіта ён натхніў нас на стварэнне першай у нашай краіне шматтомнай энцыклапедыі і ва ўсім дапамагаў мне як галоўнаму рэдактару. Дальше. Каб шкоднікі не бойкотавалі нашу работу, ён правёў да мяне тэлефон, які наўпрост быў звязаны з яго кабінету. Ён імгненна вырашаў усе пытанні, усе. Ну, а калі я памёр, гэта было для яго вялікае гора. Следующее. Народны мастак, скульптар Анатоль Анікейчык. Лепіў я помнік Янку Купалу да юбілею песняра. Звычайна прыходзіў у майстэрню рана-рана, каб ніхто не замінаў. І вось працую, увесь захапіўся. Ну, продолжаем, не останавливаемся. Раптам адчуваю, што на мяне нехта глядзіць. Азірнуся, а гэта Пятр Миронович ужо з паўгадзіны сочыць за мной, а
У вачах столькі замілавання да брані захаплення. Яму вельмі спадабаўся помнік Янку Купалу, які я зляпіў. Следующий. Драматург Андрей Макаёнак. Петро Миронович, вы такі малайчына. А як жа быць з балотамі, якія вы бяздумна сушылі? Што? З беларускімі школамі, якія закрывалі? З нямігай, якую знішчылі? Что за хрень? Это же не Макаёнок. Я мастак. Лявон Баразна. Забіты невядомымі бандытамі ў 72-м годзе. Бо выступаў супраць вашай антынацыянальнай палітыкі. Яшчэ адной трагедыяй трэба лічыць знішчэнне гістарычнага цэнтру Мінску. Машэраў збіраўся зруйнаваць нават Купалаўскі тэатр. Супраць гэтага выступілі Лявон Баразна і Зянон Пазняк. Але гэтае змаганне на пачатку дало плён. Яны сумелі надрукаваць у «Праўдзе» артыкул, і знішчэнне прыпынілася на 3 гады. Але потым Лявон Баразна нечакана загінуў. У 72-м годзе Лявон Баразна ішоў па вуліцы, і раптам дапамогі папрасіла дзяўчына. Ён кінуўся на дапамогу, дзяўчына знікла, але ён загінуў ад рук гэтых бандытаў. Ёсць версія, што гэта была спецаперацыя савецкіх спецслужбаў. Тебе, сука, мало было неведомых бандитов? Понравилось, когда тебя кончали, можем повторить. Увести его! Сами знаете, что с ним делать. Стоп, чакайце, я не зразумеў. А што я асушаў? Ну, што я руйнаваў? Гэта такая драбяза. Кожны з нас хоць раз што-небудзь асушыць і зруйнуе. Не звяртайце ўвагі. Не, гэта ж чалавек... Крикун проплаченный, который работать не хочет, только и делает, что дестабилизирует обстановку и распространяет фейки. Вы ўсё рабілі правільна, Пётр Миронович. Не хвалюйцеся. У Петра Мироновича Машерова, нягледзячы на шматлікія вартасці, так і поспехи, были, конечно, и помылки, и были недохопы. Значит, первую чергу, это вот наконт вёсок. Из 33 тысяч наших вёсок амаль 30 тысяч были объявлены неперспективными. И выники этого еще сегодня отчуваются. Далее, это мелиорации, помылка мелиорации, перестарались больше, чем треба. Так и сегодня у многих районах Полесья шкоды больше, чем корысти. При Петре Мироновиче Машерове, як отзначают наши крыніцы, закрылась апошняя белорусская школа. Петр Миронович Машеров поддался на уговоры, на уплыв, на авторитет группы архитекторов Беларуси и вот фактично разбурил вот этот район Немиги. Да не слушай, с этим так называемым экспертом мы разберемся. Гэта ўсё цмокі з захаду. Найбольш даверлівым розныя лухты нашапталі, а яны замбіраваны і гавораць, чорт ведама што. Мироныч, мы же тебя не просто так вызвали. Тот гад, которого ты замочил, довел страну до ручки. Страна на пороге новой войны. Краіне патрэбны новы моцны лідар. Вы хочаце, каб таким лидером стал я? Скажу по чесноку, сейчас в стране настоящих лидеров нет. Мы были вынуждены искать их в прошлом, даже в очень далеком прошлом. Но никто не прошел проверку. Ёсць меркаванне, і яно не толькі наша, што вам трэба ізноў узначаліць зямлю пад белымі крыламі. Я трапіў у аварию, я загинул. Авария? Какая авария? Смотри. Видишь? Ее больше нет. Ты живой, бодрый, готовый спасать свою страну. Новый лидер. Лідар, які у імгнення вока зможа выратаваць нацыю. Скажи свое твердое партизанское «да».
что это было? Это было то, Мироныч, ради чего мы тебя и вызвали. Это оголтелые цмоки с запада, их местные прихлебатели. Все очень серьезно, поэтому нам и нужен такой вот партизан, как ты, чтобы их остановить. Только, коли ласка, не полторайте своих минулых помылок. То, что ты не прижал националистов в 60-е, была большая ошибка. Мы мочили эту сволочь в 30-е, и никто не вякал. А при тебе они вновь подняли головы. Менавіта пры вашым кіраванні многія пачалі лічыць, што беларуская мова мае нейкую адметнасць, мілагучнасць і хараство. Теперь даже нужно, чтобы ты до поры до времени балакал по-белорусски. Тебе нужно понравиться всем, понятно? Спадзяюся, у вас гэта атрымаецца? Машэраў меў унікальную ўласцівасць падабацца ўсім. Гэта быў непросты шлях, бо ён у сваім жыцці страціў багата. Страціў бацьку, які загінуў у сталінскім лагеры, страціў маці, якая загінула ад рук немцаў, страціў найлепшага сябра. Таму, калі ён прыйшоў да ўлады, гэта ўжо быў вельмі абазнаны чалавек. І аднаму з сваіх сяброў ён сказаў, што самая галоўная навука зараз псіхалогія. І ён быў майстрам псіхалогіі. Ён ведаў, каму і што казаць, дзе казаць, а з кім лепш прамаўчаць. Перш-наперш ён перацягнуў на свой бок славутых пісьменнікаў, паэтаў, музыкаў. Але і простых людзей ён не абыходзіў увагай. Канешне, гэта была вялікая гульня. Машэраў быў актор. І найвышэйшай узнагародай для яго было атрымаць пахвалу са стана праціўніка. Ён сумеў спадабацца нават Ларысе Геніюш, якая лічылася ворагам савецкага ладу. Увогуле ён быў, конечно, чалавек як настаўнік інтэлігентны. Ён нават знешне ў паводзінах адрозніваўся ад гэтай партыйнай номенклатуры. У яго адсутнічала вось гэта фанаберыя, которая шмат каму з гэтай партыйнай номенклатуры, хто зрабіў кар'еру партыйную, была ўласціва. Вось Машэраў быў іншы. Конечно, он выклікаў сімпатыю, але не толькі гэтым, учынкамі, паводзінамі таксама. Ён цаніў таленты, гэта праўда. Я 100% перакананы, што калі б Машэраў не загінуў і дажыў да 91-го года абвяшчэння Рэспублікі Беларусь і адраджэння, ён узначальваў бы яе. Безумоўна. Ён быў бы за незалежнасць. Я в этом не сумняваюсь. Гэтыя замбіраваныя, яны паўсюль, яны наступаюць. Вуліцы і плошчы не могуць змясціць гэтага мора. Гэта як сапраўдны вірус, горшы за карону. Этот вирус прячется среди них. Его нужно вычислить и уничтожить. Але ён падступны, можа прымаць розныя абліччы. Нават чорту не ўдалося з ім справіцца. Только ты сможешь зачистить нашу святую землю от этой нечисти. Я зраблю гэта. Приступай, Мироныч. Мироныч, мочи театр. Помнишь, как в конце 60-х эти недоноски Поздняк и Борозна не дали тебе этого сделать?
Сейчас оторвись по полной. Пусть знают, как идти против своего народа. А на месцы тэатра хай плошча прыгожая будзе. Маленький мой сыночек, бочком не мергни, светить месяца кружочек, ты же в воле сни. Мама. Мама. Ты заўсёды мне ў дзяцінстве спявала гэтую калаханку. Будешь пан великий з виду и шельма душой, спотыкать тебе я выйду, ты ж махнешь рукой. Мама, я не махнул. Чуешь? Я виновата перед тобой. Страшно виновата, мама. Я ничего не мог зрабіць тады. Чуешь? Ну повер. Нічога. Падчас вайны маці Машэрава Дар'ю Ляхоўскую забілі немцы. Гэта вельмі заблытаная гісторыя, бо яе пакаралі за сувязь з партызанамі. Фактычна атрымліваецца, што маці падставіў сам Пётр Машэраў. У першым сваім баі 2 траўня 1942 года Машэраў, адзін з 14 чалавек, якія ўдзельнічалі ў баі, ён быў паранены. І вымушаны быў звярнуцца па медычную дапамогу. Пасля гэтага маці арыштавалі, бо ён хаваўся спачатку ў сям'і Масальскіх, а потым ужо ў доме ў сваёй маці. Але ёй удалося апраўдацца. Праз колькі месяцаў партызаны зноў узарвалі мост, вялікі мост, і быў прыпынены рух цягнікоў на некалькі тыдняў. Канешне, яны шукалі вінаватых і арыштавалі маці Машэрава і іншых родных партызан, агулам 9 чалавек. Вось іх усіх расстралялі. Родныя былі арыштаваны як закладнікі. У Машэрава была магчымасць прыйсці, самому здацца і вызваліць маці. Але ён гэтага не зрабіў. Расоны былі вызвалены толькі праз тыдзень пасля расстрэлу. На мой погляд, маці Машэрава заслугоўвае звання героя, бо яна мужна перанесла ўсе выпрабаванні, здзекі і загінула. Ён усё жыццё адчуваў віну, ён усё жыццё адыходзіў ад магілы маці толькі тварам, ніколі не паварочваўся спіной, бо яму было сорамна. І ён сваёй сястрэ малодшай прызнаўся, што ў смерці маці яго віна. Чужинцам у хаце народнай зямлі, спі, пакуль ты тут пры маці, спі, сыночак, спі. Мама, я ўсё жыццё цябе услаўляў. Усе гэтыя помнікі, усе гэтыя мемарыялы, якія панаставіў па ўсёй краіне. Брэст, Хатынь, Курганслав, гэта ўсё. Ты ж усё для цябе, мама. Это пра цябе ўсё. Даруй мне. Даруй мне, мама. Петя, у нас няшмат часу. Хутка твае новыя начальнікі ачуняюць і не дадуць нам пагаварыць. Якія начальнікі? Мяне няма. Все ў нашым мястэчку былі ў захапленні ад майго Пеці. Памятаеш, калі ты працаваў настаўнікам фізікі, адна 9-класніца ў цябе закахалася, нават прахода не давала. Все лічылі цябе самым моцным, здольным, рашучым. Але мама не сляпая. Мама, ты пра што? Мама не сляпая. Памятаеш, у школьнай самадзейнасці ты іграў ролю Сымона з раскіданага гнязда. Твой герой марыў змагацца з цмокам упыром, які здзекаваўся з народам.
Ты и сам хотел быть таким же героем. Мама, я і зараз, я так само, я змагаюся. Змагайся. А ці не служил, сынок, ты сам. Все жыццё гэтаму цмоку. Что ты такое кажешь, мама? Петя, ну хоць маме сваёй не мані. Ты заўсёды хаваўся за некага, спярша за мяне. Затым за свайго старэйшага брата. Мама. Табой заўсёды кіравалі. Вось і зараз. Табе загадаюць, і ты заб'еш мяне, сваю маці, вось уже другі раз. Ніколі, мама! Ты ж, сынок, ніколі не мог адслухацца загаду. Што гэта? Гэта сякера твайго таты. Ты яе браў тады на спектакль, калі смелага праўдаробца Сымона іграў. Гразіўся галаву цмоку адсечы. Калі гэты цмок у 37-м забраў твайго тату, ты забыўся пра сякеру. Успомні хоць зараз. Я не хачу, каб розная небраць мяне забіла. Зарабі гэты, сынок, сам. Товарищ Машеров, это и есть тот самый вирус. Он даже нас смог на какое-то время вырубить. Уничтожьте его. У імя краіны, народа, будучыні нашых дзяцей, зрабіце гэта. Гэта моя мама. Ты наивный дурак. Вирус тебе просто морочит голову. Шукае ваше слабае месца, каб знішчыць вас. Гэта моя мама. Я ўжо аднойчы страціў яе. Только паспрабуйте. Да ты, я вижу, тоже стал зомбированным. А мы хотели гэтаму народцу чорта з чалавечым тварам даць. Спадзяваліся, што хоць нейкая палёгка будзе гэтай краінцы. Я не чорт. Да мы вас придумываем от начала до конца. И затем этим баранам предлагаем, как новых, великих, мудрых лидеров. Белорусы не бараны. Да ты что? Няма чаго з ім час губляць. Придется прежнего воскрешать. Хоть и надоело за эти 26 лет, ничего не поделаешь. Чего вылупился, а? Что, Мироныч, от партизанил? Марш у табакерку, слабак! Марш в табакерку! Марш у табакерку! Сынок, ты зноў будешь их слухаться. Это вы. Марш в табакерку! Дякую табе. Чому яны тебе называюць вірусам? А як бы ты назваў? Я не ведаю. Нешта такое, без чаго не можа па-сапраўднаму жыць гэтая краіна. Даруй, што я нішчу цябе. А хіба ты не хочаш да ўлады? Яна ж вось валяецца, і трэба толькі ўзяць. Ты ж добра ведаеш. Гэта такая рэдкасць, калі ў Беларусі няма лялькаводаў. Час, калі беларусы самі могуць выбіраць сабе праўдзівага абаронцу. А ты такім лідарам не хочаш стаць? Я зараз буду вельмі заняты. Чым? Мушу выправіць самую страшную памылку свайго жыцця. Абараніць маці злап фашыстаў. Але ж ты можаш загінуць. Сапраўдны партызан ведае, як перамагчы ворага, самому застацца жывым. Ну не дарма ж у мяне зорка героя. Перадай будучаму лідару, каб быў асцярожны. Чаму? Бывай.
А ў нейкім прыгожым краі, трошкі бліжэй сонца і трошкі далей ад месяца, у краі багатым залатымі нівамі, празрыстымі рэкамі, сінімі азёрамі ды цёмнымі пушчамі, краі, які многія называлі зямлёю пад белымі крыламі, адзін вельмі добры, працавіты, мірны і талерантны народ нават не зразумеў, што цяпер он свабодны, што ніякіх лялькаводаў над ім няма і што цяпер он можа сам сабе выбіраць той шлях, які захоча. А наперадзе нас чакаюць сустрэчы з новымі героямі лабірынтаў беларускай культуры, у кожнага з якіх свая таямніца.